Параўнанне ўласцівасцей карбонавых і неарганічных кіслот. Дослед 3. Узаемадзеянне кіслот з металам. Абсталяванне і рэактывы. Штатыў для прабіркі, спіртоўка, запалкі, трымальнік для прабірак, водныя растворы воцатнай і хлоравадароднай кіслот, цынк, гранулы. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін. Узаемадзеянне хлоравадароднай і воцатнай кіслот з цынкам. У дзве прабіркі змяшчаем па адной грануле цынку. Затым наліваем у першую прабірку 2 см кубічныя раствору хлоравадароднай кіслаты. У другую прабірку наліваем прыкладна столькі ж раствору воцатнай кіслаты. Затым па чарзе змяшчаем кожную прабірку ў трымальнік і награваем змесціва прабірак з дапамогай спіртоўкі. Тое ж самае робім з другой прабіркай. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі. Правядзіце ўраўненне рэакцый у малекулярнай і іоннай формах. Параўнайце інтэнсіўнасць вылучэння вадароду ў дзвюх прабірках. На падставе назірання зрабіце вывад пра тое, якая з кіслот мацнейшая – хлоравадародная або воцатная.